Так, ну что, всем вітанки-привітанки. Так, старий добрий Silent Hill 4 тут с нами. Я думаю, я уже близка до конца, но не ведаю, поглядим. Что тут як? Я вспомнила, что мы там знайшли одну штуку. Так, зараз. Одну секунду. Так. Ось так. Знайшли той факел, мені подається. І треба цяпер тут зноў бегаць і глядзець у гэтыя глядзець у як іх там у колодцы. Працягваю працаваць над айсбергам Форчан. Найс. Добра. Капец, одна хилка засталася. Так, берем с собой факел. Ладно, мне падаецца, гэта не будзе нам патрэбна. Так, мабыць, пахіляцца зараз. Ладно, пахіляемся, калі нас пашкодзяць. Так, і куди я зараз вилізу? Так, фух. Так. Ну, мне падаецца, нам трэба туды праз камяні, таму што там быў той хлопец. Карацей, мне падаецца, нам трэба сюды. Паспрабуем. Так, тут ёсць адзін колодец. І тут лезе прывід, но тут няма факела, таму далей. Так, тут ёсць. Мы яго зажглі, што рабіць? Ён, мабыць, па таймеру гарыць неяк. Па таймеру. Ля, мы страцілі Эйлін. Гэта дрэнна. Ладно, треба за ёй павярнуцца. Трэба ж.
Где она? Что она так далеко? Вставай! Не, гэта мяне пахіляла. Ладно, ну зараз помру туди. Что не застається? Packer 89 Zikuis off Allah oo. Hello, вітаю. Угу. Hello, yes it is. Бежим. Ейлін, коли ласка. І тут? Добре. I think I'm on normal. Come on, come on, come on, come on. Actually, no, there is no difficulty in the option, so... Well, you have to believe me that it's normal. Shh. Ага, правая рука. Угу.
Найс. Це збада ідея. My leg. Шей. У меня больше нема места у інвентарі, тому треба повернутися. Угу. І скласти руки, ноги, вось гэта ўсё. Я спадзяюсь, што тут не з'явілася яшчэ праклёнаў. Або палтергейстаў нейкіх там. Що знову? Якое лайно. А где лялька? Это что, зброя? Я же ее сюда поклала. Не говорите мне, что она выкликала вось гэтае лайно. Капцы. Бок лялька зникла. И у нас тут з'явилась... Угу. Зрозуміла. Хотя... Yeah. Difficulty is normal. Sorry. I think maybe I will heal. Maybe. І мені падаецца, што тут быў манекен. Вось тут, дзе гэты дом, і сюды трэба яго. Так, так. Угу. Ось так зробимо.
Ось тут, мне падаецца, так, быў дакладна адзін. Або нават дэкалькі. Адзінае, што тут гэты... Гэты карацей. Вось гэтай так. О, атрымалась яго. Давай сюда, сюда, сюда. Добра. Угу. Ось. Угу. І на тут. І на тут. Добре, добре, йдемо. Так. Мені подається, тут собаки, так? Ні, не собаки. Чш. Мабуть, їх забити? Мабуть, їх забити треба. Що? Мне подається, я не туди пішла, ну ладно. Угу. Так, я не туди, тут нема колодца. А, хотя не. Чекайте. Навошта я ж гэта зараз? Зрабіла? Дивно. Here goes. October 28th. I have to take a train or something to get to Ashfield. Everyone says Ashfield is a scary place, but I really want to see my mommy. Ну, гэта мы ведалі, ён на цягніку паехаў да маці.
Вітаюся на месцы. О. Сюди, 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 хутчэй, хутчэй, хутчэй. Піші, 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 піші. Єсть. Угу. Так, ну я заховаюсь. Перед тим, як за головою бігчи. Мабуть, навіть похиляться зараз. Ну, чому б і ні. Збігла от розпродажу Стомейл Silent Hill, думаєш, допоможе? Я уже почала на розпродажу PlayStation. Ой, фу. У меня нема больше ничего. Каб гэта ўсё чысціць, так што гэты бруд. Прабачце. Ой. Інді розне. У основным. Што яшчэ такога? Ну, набыла яшчэ гэтых Шерлок Холмсаў апошніх, якія там ад украінскіх распрацоўшніц шукаў. З Frogwares. Ну, там усялякія там інды, там і платформеры, і візуальныя навелы, вось гэтае вось усё. Бягі без хутчэй.
Не туди. Угу. Давай сюди. Набив МК1 на Black Friday. Зараз тут буде. Зараз вельми момент. Все, голова. Чей? Худшей. Есть. Бежи. Она тут? Ты поспела? Она не поспела. Бежи сюди. Ну, добре. Ну, добре, що набив. Ай, що тут за жахи у нас будуть? Лестница вниз. Пошли. Здоров'я нема. Судовно. Под домом был алтарь этого культа. Угу. Тут стояла бутелька раней. Книга. Як би це Біблія. Як это? Короче, тое, як скацілась Святая Мария. 21 святых гэтых подношений. У меня также есть 9 гулін, з яких у 4 я вельмі хочу погуляць, але цывы голливудские жывёл не отпускать. Тут яшчэ UFL подкатил. Ну, UFL будет бескаштоўны. Першы знак і Бог сказаў падчас самой паўнаты ачысці свет маім гневам. Збяры белую алею, чорны кубак і кроў 10 як это? Сінерс. Тыя, якія грахоўнікаў, вось, 10 грэшнікаў, прабачце. І падрыхтуйцеся да рытуялу святога Асампшн, не ведаю. Гэта не ўсходжанне, гэта штосьці іншае. Другой знак. І Бог сказаў, прапануйце кроў 10 грэшнікаў і белую алею. Тады вас вызваляць ад акоў вашай плоці і вы атрымаеце здольнасці, нябесныя здольнасці.
з цемры і пустачы вы прынесеце глум, роспач, і вы будзеце паглынаць, ну, або пажыраць, жэрці, карацей, гэтую роспач ад таго, хто ад гэтага шануючага і ад кагосьці, хто дасць вам гэтую мудрасць. Трэці знак, і Бог сказаў: павярніцеся да істокаў праз temptation, праз гэты вось, як яго, спакусы, праз грэх спакушэння, пад назіраннем да демона, хадзіце адзін у бясформенным хаосе, толькі тады 4 як atonement, 4 прашэння будуць на адной лініі, карацей, соаднесены. І апошні знак, і Бог сказаў: раздзяліцесь ад плоці, яна, якая маці перанароджаная, і ён, хто атрымальнік мудрасці. Калі гэта зрабіць, вось тое, як было напісана ў таямніцы 21 сакрамента, паднашэння маці будзе перанароджана, і нацыя граха будзе прашчана. Гэта проста гэтыя ля свечы. Медальён. Ідзем далей. Гэта овца. Ну, паспрабую захавацца, хаця я хвалюю, што там ужо кватэра ўжо там усё вельмі дрэнна, таму што я там яе не чышу, таму што ў меня скончылись свечкі. Я занадта доўга проста сядзела на той лакацыі, і тут ужо з'яўлялась рознае дрэннае. Калі мы на гэта не глядзім, то гэтага і не існуе. Так. Так. Мабыць, гэта возьмем. Хілку не... Хаця... Гэта не трэба. Меч таксама не ведаю, будзе ли нам патрэбны. Ну, адзін, мабыць, карысна мець. Так, мы зараз будзем не ў сінты, не або ў апартаментах. Якой свет пасля лесу? Апартаменты, мне падаецца. Мне падаецца, апартаменты, таму вось так.
Зараз я паспрабую вось гэтым ізгнаць дзяцей. Давайте. Валіце адсюль. Будзе смешна, калі... Ага, все, кажись. Спрацавала. А, все, яны сышлі. Добра. Быць, канешне, гэта касета таксама патрабуецца. Так, вось што з гэтым рабіць, таму што калі яна будзе тут, я хвалюю, што зноў гэта дзеці да нас прыйдуць. Што нельга яе тут трымаць. Або проста заставіць яе ўжо тут паглядзець. Калі будуць прыходзіць, то так, трэба будзе даставаць штосьці з ёй рабіць. А так, на дадзены момант мне падаецца нічога. О, рухаецца. Видишь? А нет, турма. Угу. Вязница. Угу, у нас тут сейф. У нас тут дверь. Угу. Может быть, заховаться? Ладно, не хочу. Угу. Бежим.
О, не-не-не-не-не-не. И она не может спускаться по лестнице, тому мы бежим. Бежи. Ее на низе все, бежим. На печкомат повернувся. Добре. Угу. Будем ли мы стрибать? It's so damp and gross here. Цікаво, вона буде з нами? Або вона тут останеться? Дённик. Так, мы его уже читали. Лайно, их тут трое. Як нема. Весело. Угу. Так. Докладно. Дрянно, что Элин не умеет это по лестницам лазить. Ну, її рука сломана, это я разумею, но все равно. Ой, май гад, гэта яшчэ тут ходзіць. Сенсоры робіць. Так, тут нічого, дякую.
свечка. Бери. Угу. Мне бы хилку, коли ласка. Угу. Нема тут хилки. Так, книги. Книги, мабуть, тут були так само. Кулі, дякую за кулі, но мені би хілку. Бачиш? Ну, ось так. Так, не будем стрибать у дыру. Пойдем звичайно. Чудовно. Давай, хочу. О май гад, я спужалася, правда. Дякую великий за рейд. Ой, у вас там свой Mouse хоррор, raids я the water fake бачила. bowlers A7 Glodachimi. Scared face emoji. Так, ну, мабуть, покористатися кулями тоді. Раз нам їх так надавали. Так, я пропоную у гэты бок зараз бегчы. Каб бачыць, што наперадзе. Не пужайся, гэта міліцыя. Ну, It's такое so себе. damp and gross here. Давай. Угу.
не будем забивать под швару, мы просто возьмем свечку, так, это ж навошта. Мгм. Насамрэч тут такі пашоў сапраўдны зараз survival horror, таму што я прям без хілак вось гэта ўсё намагаюся выжыць. Так, я цябе бачу. Леці сюды. Ой, і тут сейв будзе. Мы відавочна пойдем захавацца. Адразу пахіляемся. Зараз будем ставіць свечкі, таму што мне падаецца, зараз тут будзе дафіга розных дрэнных рэчэй. Так. Дзеці зноў не з'явіліся, но я хачу вось тут вось паставіць. Пастаў. Яго хутка пасля яго нараджэння і кудысьці зніклі, заставіўшы дзіця аднаго. Яго знайшлі суседзі і потым яго накіравалі ў шпіталь Сен-Джерома, святого Джерома. Яго потым узяў да сябе прытулак Віш-хаус, дом жадань, прытулак для дзяцей у лесе побач з Сайленд-Хілам, якім насамрэч кіраваў культ Сайленд-Хілу, секта. Калі яму было 6 гадоў, хтосьці з секты паказаў яму гэтае месца, дзе ён нарадзіўся, і з таго моманту ён пачаў верыць, што кватэра 302 гэты пакой гэта яго маці. Кожны тыдзень ён падарожнічаў з прытулку South Ashfield да гэтага будынку ў South Ashfield Heights. Гэта дастаткова доўга асабіста для дзіця. І інадзі ён і метро выкарыстоўваў, а інадзі на аўтобусе падарожнічаў. Нічога, я так стаміўся. Моя галаўная боль у мяне ўжо забівае. Заўтра далей дапішу. 28 чэрвеня. Так, зараз пагляжу, мабыць, тут.
Так само нейкая нечисть вылезла. Да, мне падаецца не. Все норм. Ну, тады пайду вось гэта тут ачышчу. Што? Яно всё? Яно само сышло? Ну добра. Тады свечу пакідаем тут. Апартаменты нам таксама не патрэбна, гэта таксама не патрэбна. Магчыма, нейкая зброя. Не ведаю. Ну, мне і так добра насамрэч на дадзены момант. Я бы ўзяла, мабыць, толькі 10 куль на ўсялякі выпадак, хаця мне і так іх даюць багата, зашмат. Ладно, вось так. О, шо. А що гэта зараз было? Я не бачу, що тут за привід, но... Да где он? Всё. Кресло. Червоное кресло. Ай. Все, пошли отсюда. Так, ну, мабыць, абшукаем зараз гэты паверх таксама. Мы ж захавались. О, хилка. Угу. Зачинено. Свечка. Свечка нам патрэбна. Гэта меню мы ўжо чыталі. Тут нічога няма. Иди сюда.
Нормально, они уже забиваются. Мгм. Ще кулі. Кулі нам потрібні. Угу. Так, я ще раз заховатися або пайсти далей. Я думаю, мабуть, пайсти далей. Просто зараз будемо користатися кулями. Ага. Зачинено з того боку. Хм. То бок, нам зараз треба пайсти наверх і стрибаць праз... Так, стрибаць праз гэты, праз... Угу. Або самый низ. Лайно, конечно. Тому що треба з ёй знову бігчи на самий-самий верх. Could this be that Silent Hill cult? The place where they kept all those kids locked up? Так, это ём. Невероятно, но факт. Ну ладно, побегли. Або заховаемся. Ну я туда пойду, там знову вылезут гэтые речи дрэнные. Побежим так. Да, я чую, як я тут іде. Волтер. Ой, он под швар забиває. Якой полезный. Эйлин. Эйлин, колеласочка, бежи. Scared. Давай худшей. А, хотя не, мне сюда. Все. Мы добегли, Эйлин. Давай, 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 давай. Застрелилась. Не она, это Уолтер, это какой-то за нами бегает. Все, Ейлін застанеться зараз тут. А ми зараз будемо робити. Не, я что, я не ту стрибнула. Ладно. Мы тут всех забили, так что... Не страшно.
Собака Элін тут. Так, пройшли. Угу. Все, мені сюди. Зламана. Можна не вибачатися. Так, ну тут ён памер, так. Цішотка вязніка. Штосьці напісана на ёй воскам. Магчыма, калі у якусь каляровую жидкасць яе замачыць. Цікаво. Тут немає ніякої кольорової вадкості. Так, ну что я трубу? Так, ну мне падаецца, мне трэба за Элін класці ў першую чаргу. А потым уже сюды, так что... Ладно, зараз я тут подаследую ўсё, раз уж я пакуль адна. Могу себе дазволіць гэтае. Угу. Не могу больше ничего трымаць. О, новая зброя для Элін. Угу, добра. Угу, чекаємо. Лайно, нема месца. Ладно.
Потім сюди повернемося. Ми ж тут будемо пробігати, мені подається, побач. Угу. Так, все, біжимо за Ейлін. Хотя ні. Треба пойти заховатися спочатку. Угу. Так. Так, или что? У меня есть свечка, и я не боюсь ее выкористать. Так что, коли на меня полезе некое новое лайно. Так, усё як звычайна. Падаецца ўсё як звычайна. Дарэчы, давно мы не слухали радыё. Ну, не трэба яго слухаць. Я таксама так лічу. Гэта пакуль не трэба, гэта таксама. О! Можна цяпер разглядзець, што там за літары. Мой пакой на другім паверху, і я павінен быў выпіць штосьці з чорнымі рэчамі ўнутры. Я схаваў меч з трохкутнікам пад сваёй краваццю. Гэты хлопец, які тлусты, ён забраў ключ ад гэтага ад падвалу. У наступны раз я ў яго гэты меч ваткну, калі і сам забяру гэты меч, гэты ключ. Цудоўна. Я думаю, мабыць, зараз гэта другі паверх паглядзець. Дзе тут пад яго гэтай кроваццю? Я ж тут і так усё ўжо. Кроваццю, пад кроваццю. Не тут.
Ні, тут нічого не працює. О. Плюс один меч, добре. До речі, я десь тут бачила. Так, давай сюди. Так, тут є ще одна дыра. Ні, не тут. А, я думала, тут так само можна буде гэта ўзяць, гэтую. Ну ладно. Ну і добре. Так, ну что, Эйлин, зноў у нас тут с тобой забег вниз. Раз всех комаров. Ну, мне нічого не застаецца, акрамя як бегчы. Так, я не думаю, что нам треба заховываться. Ой. Gather forth the white oil, the black cotton of the tenses. Prepare for the ritual of holy essence. Новий привід. Зрозумілі. Offer the blood of the tenses and the white oil.
Надо было заховаться. Ладно. Я обираю просто бегче. Элін, я сподіваюсь, ти тут. Ой, господи. Шей, давай. Біжим до сейва. То все добре. Подається, що добре. Дітей нема. Дітей нема. Вось гэта, вось гэта. Похиляюсь хоч трошки. Пойдем далей. Так, не, стоп, спочатку похиляться. Добре. Ні. Бачу. Я спочатку така, що тут не так. А потім побачила, що з этого, з двери потекло. Угу. Пройшла. Угу. Бежим. Сюди, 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 худшей. Мені подається, треба мені забити того привіда. Толстого. І достати його ключ. Добре. Ну, зараз ось ми хоч заховались, ми ведаем, що нам робити. І Лін з нами.
Все цудовно. Эйлин, ты ж с нами? Угу. Давай. Пробач. My brain. Нет. Давай. Все, ключ ад генераторний. Все, хай он тут і буде. Мені не треба гэты меч. У меня таких яшчэ штук 5. Эйлин, ты тут? Вітаю, Рейвен. Ми зараз помрем. I wonder if this is where that bullet was kept. Ти бачиш, скільки там подшвар? А у меня нема хилок. Mouse Ravzine and underscore Ravens underscore cemeteries 811 Lagacha. Scared face emoji. Короче, мы зараз пойдем, заховаемся и попробуем заспидранить там. Потому что у нас вот столько хп, сколько вы бачите. А! Не, все добре. Я знайшла аптечку. Помирать не соромно. Так. Дякую за проверку постави. Так. Я не буду брать кулі і нічого гэтага. У нас зараз куча хп, ми просто тут прибяжимо і все. Або спробуем, мабуть, забайтить по одному гэтых ворогаў. Яны легко по одному забиваются. Давайте, хто перший? Першая 4.
Яна будзе маім... Ну, насамрэч, я думаю, гэта можна прабегчы. Ай, но я стригерила яшчэ тых. Ладно, мы бежим. Эйлин, мы бежим. Я спадзяюсь, яе там не задаўнілі. Все, просто жду, чакаю Эйлин. І ўсё, яны мяне тут не змогуць, я калі ось так тут стаю. Все, мы всех перемогли. Ладно, не всех. Ну, мне падаецца, або яны менш сталі. Ну ладно. Я думала, што, мабыць, тут будзе некая аптэка, но не аптэка, а хілка. Но яе тут няма. Она такая, ноги баляць, бегчы. Ну... І, дарэчы, раней гэта дзвер была проста велізарная. Яна была проста не такога памеру. Яна была памеру там з гэтага... з 3 этажы дзесьці. Ну што, працягваем наше падарожжа. Мабыць, захавацца. Так, ну зараз дакладна ж апартаменты, так? Так. Так что иду беру ключи от апартаменту, потому что 100% патрэбна нам гэта будзе. Вось. Возьму кулі, каб былі на всялякі выпадак. Не-не-не-не-не-не, ты не лезешь. Ты не лезешь, ты не лезешь. Я тебе изгоняю. Вали отсюда. Вали, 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 вали. Все. До побачення. До побачення. Больше ніколи не хочу вас тут бачить. Ну, ось які наглые пошли. У хату лезуть. Тут, мабуть, яшчэ хтосьці хоче, не? Добре, що не хоче. Так, гэта хай на мне будзе. Карысная рэч. Кулі я хотела взять. Так. Ось так. Ось так. І ключі від апартаментів. Угу. Сейф.
Мгм. Блин, не апартаменты. Гэта лайно будынак. Отель. Або бар. Наступная ахвяра стала прывідам і зараз будзе за намі бегчы. Як весела. Дзённік. Я хочу павярнуцца да таго часу, калі тады ўсё было добра. Дзень майго нараджэння, мілая котка у зоокраме. Все гэтыя шары ў карзіне, гуляцца у пул таксама было весела. Дзвер часу была адчынена. Широко адчынена, калі я бачу 4 рэчы і я не магу дапамагчы сябе, каб не успомніць той час. Ну тут зараз зноў штосьці збіраць трэба будзе. Эйлін, калі ласачка, сюды давай хутчэй. Эйлін не змагла хутчэй. Зараз змагла. I remember this place. It looks a lot like downtown Ashfield. Топ верхняя кнопка, сярэдняя або ніжняя, або нічога. Ну, зверху пойдзем. Адчынена. Капец, ён тут і... Як быццам у Алан не Вейке. Эйлін, ты тут? Эйлін не тут. Ён гэта скіпае. Лен, я у тебе веру. У тебя отрывается. Бежи, просто пробежи тут. Нет, ну не туды, не туды. Ну, треба їх забити, а то вона не пройде. О май гад, отрималась. А яны на яе не агрыліся ўжо пасля. Дзіўна. My leg. Да вось я ж цябе чакаю.
Так, яшчэ зброя. Свечи для торта. Для дня народження. Так, ось так зробимо. Хм. Ой. Ладно. Ой, идем далее. Хотя, давайте... Ладно, не. Так, Івін, я повертаюсь. Пробач. Возьми гэты мяч і ў карзіну яго, калі ласка. Я хочу пойти заховаться. Не ведаю, я уже что-то стомляюсь. Ставь 10 эту свечу новую. И он не там я поставил? Не, все там. Это что, каждый раз зараз, коли я буду заходить, сейвиться, гэты лайно будзе на меня вылазить? Вы серьезно? Ай, цуд якія. Ну, мабуть, можна забрати свечу, не? Нельга. Мабуть, пайсці паспрабаваць гэтага забіць. Ну, прыкую яго мячом і ўсё. Калі тут зараз штосьці палезе, я буду вельмі... Вельмі не рада. Я... Ну, гэта не трэба ўсё. О, новое. Калі працягваць тое, што я пісаў далей, працяг майго аповеда пра ўсё, што я даведаўся пра Волтера Салівана.
відавочна, што для дзіця кожны дзень так падарожнічаць гэта вельмі доўга. Так што ён раз у тыдзень так рабіў праз метро або на аўтобусе. На жаль, хтосьці таксама жыў у гэтых апартаментах, так што ён не змог павярнуцца да сваёй маці або зноў з ёй павітацца, то бок кватэра 302. Гадамі ён працягваў сюды прыходзіць, як быццам яго штосьці захапіла, або карацей, у яго ўселіўся хтосьці. Толькі каб паглядзець, што ў гэтай кватэры, каб падглядзець штосьці, што ў гэтай кватэры. Ну і відавочна, людзі, якія там жылі, пачалі на гэта скаргавацца і вельмі дрэнна да яго ставіцца, калі бачылі яго побач. І Волтер пачаў баяцца жыхароў гэтага дому і бачыць іх як перашкоды на шляху да сваёй маці. І калі гады праходзілі, і Волтер стаў дараслейшы, не ведаю. Карацей, ён стаў дарослым, ён пачаў быць усё больш і больш, на яго ўсё больш і больш паўплывала секта Сайленд-Хіла. Далей яго абсесія да яго маці і яго пачуцці, дрэнныя пачуцці да іншага свету, да свету звонку паглыбіліся. І Волтер стаў зацыклены на адной з частак Бібліі гэтай секты. Вось гэта, што мы чыталі пра гэтую падзенне Святой Мацеры, 21 ахвяра. Ну гэта мы ўжо чыталі. Так, пасля 21 ахвяры Святая Маці апыніцца ў краінах па ўсяму свету і пачне пачне іскупаць грэшнікаў. Пасля таго, як Волтер пакінуў дом жадань, ён паехаў у Плезант-Рывер, суседні горад з Сайленд-Хілам. Нейкі час ён жыў жыццё нармальнага студэнта, но потым ён таксама адчуваў нянавісць да свету. Пару гадоў пасля ён пачаў свой план там, 21 забойства. 29 чэрвеня. Няма ніякага тут тарта там, напрыклад. Не. Hello. Так, пачакайце. Ось так.
М. Насамрэч, я думаю, гэта ўжо добрае месца, каб прыпыніцца на сёння, таму што я ўжо стамілася. Гэтая гульня такая цяжкая. Ну, цяжкая у тым плане, што сумная. Ой. Вось. Зараз пойдзем да кагосьці ў рэйд, калі все да мяне не прыйшлі. Калі хтосьці яшчэ стрыміць сёння. І, ну, я спадзяюсь, наступны стрым ужо будзе апошні па гэтай гульне, таму што вось у нас зараз будзе гэтая лакацыя, апартаменты і гэтай шпіталь. Ну і, мабыць, нейкая зусім апошняя лакацыя. Вось. І там ужо ўсё. Будзе, мабыць, фінал, таму што тут яны вельмі моцна рэюзаюць усе лакацыі. То бок, мне падаецца, гэта такой апошні ран зараз па ім всем. І будзе канец. А якой? Гэта ўжо потым будзе бачна. Вось. Дзякую всем за прагляд. Зараз я штосьці ўключу, нейкую музычку. І да наступнага разу, магчыма, на выходных закончым Silent Hill, або пойдзем у Silksong. Вось. Вельмі так пойдзем. Плотненько. Таму што трэба скончыць Silksong да выхаду DLC да Silksong. Ой. З верасня ўжо праходзім, капец нейкі. Ладно, усё, давайте. Вітаю, дзед Максим, да пабачэння. У нас тут конец. Ну, музыка добрая. Все. Добрага вечара, або якое у вас там гэта. Ладно, все, давайте, да пабачэння всем.